Усіх вітаю, шаноўнае спадарства, гэта падкаст гісторыя беларускага сэксу. Мяне завуць Дар'я Гардзейчык, на мяне выглядвае спадарыня Данута Гры. І сёння з намі яшчэ адна шаноўная спадарыня, якую мы зараз папросім прадставіцца. Наталья Василевич. Тэалагіня, займаюся даследаваннямі таго, як цэрквы жывуць у грамадстве, прасоўваюць нейкія ідэі ў грамадстве, робяць унёсак у нейкі ў грамадства, як яны сябе пры гэтым разумеюць, якія вынікі з гэтага атрымліваюцца. То бок на ідэйным узроўні, а таксама на ўзроўні практыкі. А я тады хачу адразу запытацца, каб зрабіць невялічкую дыферэнцыяцыю. У мяне ёсць сяброўка, якая па адукацыі рэлігіязнаўца. І калі яе называюць тэалагіняй, яна пачынае шыпець, што гэта розныя спецыяльнасці, і не трэба гэта блытаць. Скажыце, калі ласка, чым гэта адрозніваецца? Я, дарэчы, таксама пачынаю шыпець, калі мне падпісваюць рэлігіязнаўцы. Рэлігіязнаўца, ён глядзіць са знешняй пазіцыі на царкву, на хрысціянства, на рэлігію. Як бы ён можа быць нерэлігійным, ці яна нерэлігійнай быць, і глядзіць на нейкія аб'ектыўныя рэчы больш. Канешне, таксама на тое, што там вернікі думаюць, як яны нешта ўяўляюць, але тэалагіні робяць гэта як бы знутры царквы, і таксама цяпер вера не абавязковая з'яўляецца для тэолагаў, але я ўсё ж такі лічу, што тут важна гэта нейкі свой уласны досвед сюды прыносіць таксама. У першую чаргу тэолагі яны працуюць для вось гэтай сваёй супольнасці, рэлігійнай супольнасці, для того, каб дапамагчы паглядзець на сябе, зразумець сябе, зрабіць нейкі вот такі інтэлектуальны прадукт, які можна прадставіць і самой супольнасці, і грамадству больш шырокаму. Гэта такая ўнутраная як бы крытычная рамка, у якой вось гэтая царкоўная супольнасць працуе, і такім чынам атрымліваецца як бы дапамога для супольнасці сфармуляваць свае прынцыпы, дзейнічаць у адпаведнасці з гэтымі прынцыпамі. Спадарня Наталья, а вось мы сёння з вами будзем казаць пра царкву, але ў хрысціянскай царквы, наколькі я ведаю, шмат адгалінаванняў, шмат розных канфесій унутры. Мы з вами будзем казаць увогуле пра як бы ўсе цэрквы ці пра штосьці больш канкрэтнае? Я думаю, што можна казаць пра ўсе цэрквы, таму што, хаця я такая праваслаўная тэалагіня і прыналежу да супольнасці больш праваслаўна, але тым не менш адно з такіх важных ідэнтычнасцяў гэта удзел у экуменічным руху, у руху хрысціянскай еднасці, у дыялогу міжхрысціянскім, таму што тое, што яднае хрысціян, яно важней, чым тое, што іх раз'ядноўвае. Зразумела, спадарня Наталья, вось дарэчы, да таго, наколькі беларускае грамадства ў шырокім сэнсе прытрымліваецца хрысціянскіх каштоўнасцяў і ўвогуле з'яўляецца хрысціянамі-хрысціянкамі, таму што усякія даследаванні каштоўнасцяў кажуць пра тое, што беларусы і беларускі яны не надта рэлігійныя. Яны сябе ідэнтыфікуюць як каталік, каталічка, праваслаўна-праваслаўная, пратэстант, пратэстантка. Прашу прабачэння. Уніят-уніятка, само сабой. Але пры гэтым такого, каб моцна належыць да царквы, рэгулярна наведваць, удзельнічаць у жыцці супольнасці, гэта хутчэй выключэнне, чым правіла для беларускага грамадства. Ці я памыляюся? Ну, гэта сапраўды так, як часта якраз рэлігіязнаўцы ацэньваюць узровень рэлігійнасці альбо ступень рэлігійнасці праз тое, наколькі чалавек часта наведвае богаслужэнні, моліцца, чытае Біблію, наколькі прыналежыць да нейкай супольнасці. І гэта таксама, дарэчы, вельмі цікавая штука, што ў савецкія часы рэлігія лічылася культ, тое, што звязана з богаслужэннем, штосьці адарванае ад звычайнага жыцця, так, ад побыту. Але, на мой погляд, все ж таки рэлігію нельга аддзяляць ад рэальнага жыцця чалавека, ад таго, які выбар ён маральны робіць у сваім жыцці, як ён разумее сваю прафесію, як ён ставіцца да сваіх блізкіх. Дарэчы, это таксама вельмі хрысціянскі падыход, ацэньваць, вот, наколькі чалавек сябе паводзіць па-хрысціянску, не па тым, як часта ён прамаўляе імя Бога, наколькі вот людзі нашы адпавядаюць гэтаму імені хрысціянскаму, гэта будзе залежаць ад таго, наколькі яны як людзі бачаць у іншым чалавеку кагосьці, для каго яны могуць штосьці аддаць і зрабіць нешта добрае. Я думаю, што ў 20-й год, напрыклад, ён паказаў вельмі важныя рэчы, таму што салідарнасць, напрыклад, такая была, калі людзі, нават ковід, калі там лекарам дапамагалі, гэта адна справа, но калі памятаеце,
ведаеце, была гісторыя з вадой, калі людзі там з уручча просто набіралі з-пад крана вады і на метро вазілі на каменную горку там ці кудысьці яшчэ. Ведаеце, маё пытанне, да чаго я тут павольна так падводжу, пра тое, што наколькі моцна царква як інстытуцыя уплывае на жыццё сучасных беларусаў, то бок не ўнутраныя перакананні, якія там могуць супадаць з хрысціянскай візіяй, не супадаць, а менавіта вось царква як інстытут. Мне здаецца, што не вельмі. Таксама, калі пра 20-й год я казала, што гэта яшчэ добра, што насамрэч царква ўскочыла ў апошні вагон. Па ідэі, царква павінна быць лакаматывам такіх вось зменаў, маральных нейкіх зменаў, так, зменаў розуму, душы людзей для того, каб яны станавіліся лепшымі. Тут атрымалася, канешне, што царква удзельнічала, як бы хрысціяне, многія святары, нават лідары царкоўныя, яны падтрымалі мірны пратэст, яны падтрымалі людзей, яны выступілі супраць гвалту, неяк сябе праявілі, але гэта сапраўды было як ускочыць у апошні вагон. І ўсё адкацілася назад, таму што мы бачым, што цяпер цэрквы, нават тыя, хто выступаў супраць гвалту, супраць беззаконня, так атрымалася, што ўсіх нармалізавалі. Унутры ідуць нейкія працэсы, ствараюцца прасторы. Я ведаю, што шмат у якіх супольнасцях усіх канфесій ёсць вось гэтыя схаваныя прасторы, дзе штосьці там адбываецца ўсё роўна. Мне здаецца, што цэрквы ўсё ж такі самазахаванне сваё паставілі на першае месца. Таму уплыў цэркваў на сённяшнюю сітуацыю не вельмі высокі, хаця запатрабаванасць у людзей ёсць. Мы бачым, што колькі людзі лістоў адкрытых напісалі да ўсякіх там мітрапалітаў, патрыярхаў, не ведаю, епіскапаў і так далей. Колькі людзі вот чакалі, колькі там перапостаў было, калі раптам ўсё ж такі нехта штосьці сказаў. Але хрысціяне асобныя некаторыя, так, сваім вызнаннем, тым, што яны робяць, яны, мне здаецца, ўплываюць. Думаю, што нам пора перайсці да... Непасрэдна да сексу, што называецца. Чаму у нас першае пытанне пра стаўленне да сексу, да шлюбу, да шлюбнага сексу? Таму што мы паначыталіся усякіх каталіцкіх і праваслаўных парталаў, якія пішуць пра тое, што неабходна захоўваць цноту да вяселля. І яшчэ я паглядзела ў інстаграме пэўную колькасць праваслаўных святароў, якія зараз актыўна вядуць свае блогі, і яны таксама кажуць пра тое, што ніякага сексу ў гэтым чаце, пакуль вы не абвенчаныя. Вы скажыце, спадарыня Наталля, гэта адпавядае рэчаіснасці? Гэта ўся царква як інстытуцыя, зноў жа, гэта нейкае такое асноўнае бачанне, што нельга займацца сексам да шлюбу, ці ёсць варыянцікі? Па-першае, трэба сказаць, што на практыцы гэтага ніхто не прытрымліваецца. Не ведаю, што там у них в чаціке, можа, пра гэта нельга гаварыць. Людзі карыстаюцца кантрацэпцыяй, нягледзячы на тое, што кантрацэпцыя забаронена, непрымальна для некаторых канфесій. Людзі ўсё роўна ўступаюць у дашлюбныя і ў пазашлюбныя стасункі. Гэта мейнстрім, я б так сказала. Нямецкія біскупы, праваслаўныя біскупы напісалі ліст моладзі пра сексуальнасць. Трошкі па-іншаму, ўжо зразумелі, што як бы людзей, якія жывуць у Германіі, праваслаўную моладзь, калі ты будзеш ім расказваць пра тое, што там дашлюбны секс, гэта не ок, а людзі ўступаюць у шлюб там 35-40 гадоў, нейкі такі разрыў атрымліваецца зусім з рэчаіснасцю. Безумоўна, зразумела, чаму ў старажытнасці так важна была цнота, скажем, фізічная цнота. Хаця ўсё роўна, мне здаецца, у старажытнасці таксама не надта людзі гэтага прытрымліваліся. Не надта. Это было больш для кантроля над людзьмі. Кожны быў усё роўна вінаваты, і на гэтым пачуцці віны можна было маніпуляваць як бы людзьмі. Не то, што хтосьці свядома хацеў, так, давайте я буду імі маніпуляваць, просто сама сістэма ўзаемадзеяння паміж пастырамі, пастухамі, і авечкамі, яна была такая іерархічная, скажем, і патрэбны былі вось гэтыя нейкія механізмы для того, каб людзі слухаліся. З іншага боку, гэта прывяло да многіх такіх скажэнняў вельмі істотных. Напрыклад, чалавечая годнасць, яна нібыта залежыць ад таго, быў секс у чалавека ці не было, вось гэта дашлюбны, так? Вельмі часта гавораць там пра дзяўчыну, так гідка гэта ўсё нават слухаць было у гэтых праваслаўных там розных пабліках. Ёсць такі вобраз адкусаны яблык. Людзям прапануюць яблык і кажуць, прыгожы яблык, выклікае жаданне. Так, вельмі прыгожы яблык, адкусіце. Чалавек кусае. Потым хаваюць гэтую адкусаную частку, каб не было бачна, што яблык такі пакусаны. Несуць іншай групе і кажуць, паглядзіце, які яблыкі, прыгожы яблык. Так, вельмі прыгожы, хочаце яго? Так, вельмі хачу. Чалавек бярэ, а там ужо адгрызены кавалак, чысці там зубы.
ой, человек, фу. І він каже, от бачите, это так вот і сексом. От дівчина пригожая, і не бачно, що вона вже откусана. Чоловік от якби її бере, і розуміє, що її вже хтось до його покусав, і йому неприємно, йому гідко. І таким чином отрымлівається, що годність чоловіча, просто всі якості чоловічі зводятся до вот этой откусано уже там ці не откусано. Для мяне гэта настолькі далёка ад хрысціянства просто, што чалавек, калі, умоўна кажучы, можа там адкусілі, то у него там нічога ўжо не нарасце. Так мы цяпер яго будзем лічыць нейкім непрыдатным, гнілым. Нават калі чалавек здзейсніў грэх вялікі, то заўсёды з'яўляецца шанец на пакаянне, аднаўленне сваёй годнасці. А тут ужо нічого не паробіш, прабачце. Што цікава, гэта больш звернута да жанчыны, што гэта жанчына чамусьці пакусаная, вот мужик это той, хто кусае. Многія могуць выбіраць свядома, просто не уступаць у там сексуальныя стасункі да шлюбу не з-за страху таго, што яны нейкія не такія будуць, і калі яны уступяць, а па нейкіх там сваіх прычынах, па нейкіх там нейкай негатовасці псіхалагічнай. Можа, там чалавеку патрэбны ўзровень давера больш высокі. Вельмі часта бывала, што людзі уступаюць у такія дашлюбныя стасункі сексуальныя не таму, што ім гэта сапраўды трэба, яны гэтага хочуць і свядома гэта выбіраюць, а пад ціскам супольнасці нейкай, пад ціскам партнёра. Калі б царква гаварыла пра гэтыя рэчы такім чынам, што ты можаш сказаць «не», ты павінен разумець сваю псіхалагічную падрыхтоўку. Вельмі часта падлеткі, якія знаходзяцца ў царкве, мы ж ведаем пра ўсе гэтыя гісторыі аб'юза сексуальнага ў цэрквах. Калі падлеткі не ведаюць, што такое секс, ім кажуць, што такое што страшнае, потым прыходзіць дзядзечка какой-нибудь і пачынае там проста абдымацца, і чалавек нават не зусім разумее, што з ім адбываецца. Вось гэтай сексуальнай адукацыі яе вельмі моцна бракуе. У мяне ёсць адна інтэрмедыя, вось наконт яблыка, пра которое вы казалі. Пакуль вы расказвалі, у мяне распакаваўся ўспамін з дзяцінства. Я памятаю, што мне было гадоў 5, напэўна. Я ішла па вуліцы і грызла вялікі-вялікі яблык, і раптам у ім захрас мой малочны зуб. І я панесла яго свайму прыяцелю, таксама нейкаму 5гадоваму хлопчыку, тыпу «глядзі». І вось цяпер, паважаныя слухачы і слухачкі, напішыце у каментарах, што ж гэта я прынесла. Другая моя ремарка. Я успомнила, што неяк я размаўляла з прыяцельніцай, которая не зусім ідэальна валодае беларускай мовай, і яна не зразумела спачатку, не ведала такого слова, як цнота, і яна мне скінула скриншот, значыць, беларуская мова цнота, расійская мова достоинства. Google перакладчык не самы лепшы перакладчык, але тым не меней, мне падаецца, гэта таксама показвае на нейкія вось гэтыя старазаветныя канцэпцыі. Я б хацела яшчэ сказаць, што хрысціянская царква намагаецца і намагалася неяк рэгламентаваць яшчэ і тое, што адбываецца непасрэдна ў шлюбе. То бок мы з Данай чыталі усякія дапаможнікі для святароў, якія мусяць праводзіць споведь, і там ёсць пытаннішкі кшталту. А ці займаліся вы такім відам сексу, ці займаліся такім відам сексу? Таму што гэта ўсё нельга. Можна толькі, значыць, пеніса вагінальным сексам, каб адбылася пенетрацыя, каб зачацце і ўсё астатняе. Пры гэтым, калі я зноў жа сяджу ў маіх інстаграм-аккаунтах маіх улюбёных святароў і іх жонак, там таксама перыядычна праскальзвае, што вось так вось займацца сексам не трэба. Трэба без прэзерватыва, без нічога, таму што і сказаў Господь, плодзіцеся, размножайцеся. Па-першае, гэта абсалютна нездаровая практыка на споведзі задаваць пытанні інтымнага жыцця, хто, чого, як там гэта ўсё зрабіў. Шчыра кажучы, я аднойчы трапіла так на споведь, пасля гэтага я, дарэчы, на споведь да незнаёмых святароў не хаджу і стараюся пазбягаць гэтага, таму што я многа новага для сябе даведалася. Просто мне задавалі такія пытанні, што мне здавалася, што я зайшла на нейкі парнасайт, мяне прымушаюць знаёміцца з тым, чым я знаёміцца не збіралася. Як бы парушэнне правілаў прыстойнасці, парушэнне любых межаў. Наколькі само сабе задаванне гэтых пытанняў не з'яўляецца прычынай самому бацюшку потом сходить на споведь и рассказать, что, знаете, я тут женщин о пикантных всяких рэчах пытаўся, вот, и что я при гэтым адчуваў. Мне згвалцілі, просто реально. Я себя адчувала, мне хацелася памыцца пасля гэтай споведзі. Трэба было, конечно, написать нейкую кляузу начальству и сказать, что, прабачце, ну, я просто уяўляю, ладно, я там бывалая, матёрая
праваслаўныя, а калі ў такую сітуацыю трапіць нейкая маладая дзяўчына, я лічу, што это сексуальны аб'юз сам па сабе. Дарэчы, мне здаецца, што цэрква вельмі шмат, што занадта шмат гаворыць пра секс, прям такая любімая тэма хворая, ну, пры гэтым трэба цнатлівымі быць і думаць о высокам. Ну, так, прабачце, калі мы думаем пра высокае, так, да, секс настолькі высокі, што пра яго заўсёды хочацца сказаць. Не ведаю, типа, засталі вы гэты час ці не. Там у пачатку 2000-х гэта было тэлегонія. Чулі такое слово? Тэлегонія — гэта такая псеўданавуковая канцэпцыя з галіны рэпрадуктыўнай біялогіі, якая кажа, што всякія спадчынныя асаблівасці папярэдніх, асабліва самага першага, палавых партнёраў самкі могуць у той ці іншай ступені перадавацца ўсім яе нашчадкам, нават калі яны былі зачатыя зусім іншых партнёраў. Згодна з гэтай ідэяй, напрыклад, калі жанчына мела сексуальныя стасункі з адным або некалькімі партнёрамі, акрамя ўласна бацькі дзяцей, да зачацця гэтых самых дзяцей, то ўсё роўна у выніку дзеці, народжаныя такой жанчынай, атрымаюць у спадчыну яшчэ нейкія генетычныя прыкметы ўсіх тых папярэдніх яе палавых партнёраў. Як паказалі шматлікія даследаванні і эксперыменты, ніякага дачынення да рэчаіснасці гэтая канцэпцыя не мае. Канспіралагічная тэорыя, псевдобіялагічная нейкая штука, которая таксама ўсе праваслаўныя насіліся, і вот мы вам сейчас раскажем, как оно там на самой справе. Я б яшчэ хацела дадаць наконт рэгуляцыі поз і занадта інтымнай часткі жыцця. Відавочна, што гэта не нармальна з нашага светапогляду, але калі мы кажам менавіта пра нейкую мінулую, то там агулам такі набор і да, які-нибудь анальны секс, а яшчэ і скаталожество, і як бы мы вроде как разумеем, што напэўна скаталожество это ўсё ж таки что-то, што трэба забараніць. Канкрэтна, што я мела на ўвазе, калі я пісала пра пытанне да стаўлення да сексу ў шлюбе, як бы жанчына раней не асоба мела як бы юрыдычнага права адмовіць. Мая гіпотэза ў тым, што шлюб ён навошта, каб дзеці нараджаліся. Я думаю, што мы ўсе зараз сінхронна кіўнём, што і ў шлюбе жанчына можа сказаць не, і мужчына можа сказаць не. Мы кіўнулі. Я лічу, што праваслаўная царква таксама пра гэта павінна казаць, ну і гэтаму павінна навучаць, а не ставіць жанчыну, не зводзіць жанчыну да ўзроўня рэчы для задавальнення мужчыны. Дарэчы, вот я там читаю у кагосьці на цішотцы напісана не. Пра што там не? Там увогуле не смяротнаму пакаранню. Думаю, што вясне трэба пашырыць свой шэраг мерчу і выпускаць не толькі не смяротнаму пакаранню, а яшчэ і не ўсякім іншым рэчам, якія нам не падабаюцца. Можна я перайду да наступнага нашага пункту, зноў жа прапісанага ў нашым сцэнарыі, таму што мы прафесіяналкі. Якую інфармацыю мы знайшлі? Што можна мужчыне атрымаць духоўны сан толькі пры умове, што ён заўсёды займае дамінуючую пазіцыю. Але калі ў сексе з іншым мужчынай ён займае прымаючую пазіцыю, вось у гэтым варыянце ён уже не можа атрымаць высокіх духоўных санаў. І у сваёй абсалютнай нелагічнасці гэтае правіла было настолькі смешнае, што я не магла яго зараз не расказаць. І праз яго прапаную пераходзіць да нашага наступнага пытання пра секс сярод духавенства. Зноў-такі з практыкі духавенства часта такія самыя людзі, як усе астатнія. Яны таксама, прымаючы там цэлібат, напрыклад, усё роўна могуць закахацца і мець сексуальныя кантакты па-за шлюбам, могуць закахацца і не мець сексуальныя кантакты па-за шлюбам, могуць не закахацца і мець сексуальныя кантакты па-за шлюбам. Всё гэта як бы бывае. Гэта іх справа. Праблема пачынаецца тады, калі гэта стасункі якіх ёсць улада. У духавенства вельмі часта ёсць доступ да інтымнай сферы чалавека. І гэта дае святарам, духавенству уладу над гэтым чалавекам. Калі святар выкарыстоўвае гэтую уладу для таго, каб атрымаць нейкія бенефіты, у тым ліку секс ад чалавека, які вось так раскрыўся, так падобна як з псіхатэрапеўты таксама маюць доступ да чалавека, але гэта секс паміж псіхатэрапеўтам і кліенткай, ён табуяваны і непрафесійны абсалютна лічыцца, і гэта можа разглядацца як не толькі парушэнне этычных правілаў, але як і крымінальнае дзеянне. І, на жаль, гэта частая праблема. І гэта толькі цяпер пачынае выходзіць на паверхню аб'юз дзяцей, аб'юз
аб'юз жанчын, які знаходзяцца ў залежным стане, аб'юз манахінь з боку святароў. Вельмі часта яшчэ пад гэта ўсё падводзіцца якая-небудзь рэлігійная база, калі там яшчэ тебе пачынаюць расказваць пра тое, што это вот боскае штосьці адбываецца. Што тычыцца манастыроў, ёсць вельмі шмат людзей, які жывуць без секса і могуць жыць паўнавартаснае жыццё, адмаўляючыся ад сексуальных кантактаў. І ў манастырах такіх людзей шмат, і людзі ў манастыр сыходзяць, яны адмаўляюцца не толькі ад сексуальнага жыцця, яны адмаўляюцца ў прынцыпе ад стасункаў блізкіх, парных, дзяліць разам жыццё, но пры гэтым яны дзеляць яго з усёй супольнасцю. Але насамрэч узнікае праблема такая, што асабліва гэта ў постсавецкіх, мне здаецца, манастырах, людзі, яны прыходзяць ужо як бы ў манастыры вельмі часта з праблемамі псіхалагічнымі рознымі. Ствараецца асяродак такі, дзе чалавек насамрэч не з'яўляецца самастойным, свядомым чалавекам, які зрабіў свой выбар, які рухаецца ў гэтым накірунку, так? А гэта людзі з паламанымі лёсамі вельмі часта, і яны прыносяць вось гэтыя свае незадаволенасці, фрустрацыі, у тым ліку сексуальнага характару. Часта жыццё манастыры бывае складаным, і жыццё манастыры бывае нездаровым з гледзяча вот таго, як там людзей прымушаюць рабіць тое, што яны не хочуць рабіць, хламаюць часта псіхалагічна. І гэта можа ператварыцца проста ў нейкую там зону, калонію, у нейкі закрыты такі калектыў са сваімі нейкімі практыкамі своеасаблівымі. Бывае, што манастыры становяцца месцам, дзе людзі насамрэч жывуць в рэалізацыі нейкіх сваіх сексуальных фантазій, не ведаю, такое одно вялікае садамаза-братства, можа быць. Гэта ёсць, і гэта вельмі часта адбываецца, таму што сексуальнасць, асабліва ў нездаровым асяродку, яна можа вылезці такім чынам, што і асабліва калектыў, калі гэтаму спрыяе, так? Што тычыцца мужчынскіх манастыроў, то таксама з-за таго, што непрымальнасць гомасексуальнасці ёсць у царкве, тым рэлігійным людзям, якія гомасексуальныя людзі, і яны хацелі б жыць хрысціянскім жыццём, і неяк, па-першае, таму, што гомасексуальнасць з'яўляецца прям гэта рыса, якая цябе вызначае. Як ты там спяваеш, як ты там, які ты просто чалавек сам па сабе, якую ты каву смачную варыш. Гэта ўсё, все гэтыя твае ідэнтычнасці могуць выходзіць на іншы план. Ну ўсё, калі ты гей, то ты просто нішто іншае, акрамя таго, што ты гей. Людзі ад гэтага могуць забегаць сапраўды ў манастыр просто для таго, каб перастаць быць толькі геем. У манастырах, на жаль, гомасексуальнаму мужчыну няма іншага шляху быць у царкве, жыць у царкве, акрамя як пайсці ў манастыр. І калі уявіце, калі куча людзей з праблемамі з сексуальнасцю, з прыняццем там сваёй сексуальнасці збіраюцца ў адным месцы, вельмі шмат часу праводзяць разам, гэта можа выбухнуць такім коктейлем. На жаль, гэта яно выбухвае коктейлямі такімі, і ёсць цэлыя сістэмы, летнія рытуалы распрацаваны, такая масонская ложа ўнутры як бы цэркваў, да, дзе вось гэтая гомасексуальная практыка, прычым завязана на нейкія рэлігійныя штукі, яна развіваецца і перадаецца ад старэйшых малодшым. Вельмі часта лідары цэркваў, яны звязаны з гэтымі з'явамі, самі паходзяць з нейкіх такіх гурткоў. Это не заўсёды можа быць гомасексуальныя сексуальныя кантакты, так? Не абавязкова людзі займаюцца сексам. Это можа быць просто такі нейкі псіхалагічнае разуменне адзін аднога, узаемадапамога адзін адному і супрацьстаянне ўсім іншым, не такім, як мы. Яна завязана на ўладу, зноў-такі, як шмат што ў царкве. Там, дзе ўлада, там заўсёды могуць быць злоўжыванні. Давайте тады, дарэчы, пагаворым увогуле пра стаўленне да ЛГБТК плюс персон, таму што я з аднаго боку чую перыядычна пра тое, што вось чарговы пратэстанцкі святар здзейсніў вянчанне паміж дзвюма жанчынамі, двумя мужчынамі і так далей. І гэта заўсёды выклікае нейкі такі рэзананс, і гэта заўсёды адгукаецца размовамі праваслаўных ці каталіцкіх святароў, асабліва ў Беларусі, пра тое, што гэта ўсё садом. У гэты момант хочацца запытацца, а чыталі ли вы сапраўды у Бібліі пра той садом, і дзе там увогуле напісана пра гомасексуальнасць? Спойлер, нідзе. Спадарня Наталья, што сучасная царква думае пра ЛГБТК плюс персон і як мяняецца стаўленне? Таму што ўсё ж
таки, як я бачу, яно пакрысе змяняецца прынамсі ў пратэстанцкай царкве. Некаторых пратэстанцкіх супольнасцях, тому што якраз таки там самая большая такая амплітуда паміж ліберальнымі, скажем так, пратэстанцкімі супольнасцямі і фундаменталісцкімі пратэстанцкімі супольнасцямі. І што цікава, менавіта пратэстанты ўплыў аказваюць на праваслаўных каталікоў у гэтым сэнсе. Гэта таксама як з пытаннем абортаў. Гэтая праблема тое, як яна цяпер гучыць у рэлігійных супольнасцях, яна праблема вось гэтага амерыканскага супрацьстаяння лібералаў і кансерватараў. Хрысціян ліберальнага і кансерватыўнага складу, яны свае дэбаты, так званыя культурныя войны, то, што называецца, яны пераносяць на глебу ўжо еўрапейскую, у Афрыку. Другі момант, стаўленне мяняецца, ЛГБТК камьюніці мяняецца вельмі моцна. То бок, калі ЛГБТК камьюніці прайды першых гадоў, яны былі вельмі антыцаркоўныя, антыхрысціянскія, можна нават так сказаць. Яны вельмі часта былі антышлюбныя. Сексуальнасць павінна быць па-за шлюбам. Актывісты ЛГБТК камьюніці 70-х гадоў, яны былі ў шоку таго, што какие-то ЛГБТК персоны хочуць яшчэ вянчацца ў царкве. Цяпер ідзе працэс унутры руху ЛГБТК, асэнсаванне таго, што ёсць секс, што ёсць стасункі, што ёсць каханне, што ёсць шлюб. Яшчэ цікава тое, што людзі з супольнасці ЛГБТК часта звяртаюцца за псіхалагічнай дапамогай, каб разабрацца ў сабе, і вельмі часта гэта людзі, якія часцей з'яўляюцца такімі стабільнымі ў стасунках. Для іх вельмі важна давер у стасунках, адданасць у стасунках, дыялог у стасунках. З гледзяща здаровага шлюбу вельмі часта геі, лесбіянкі, яны паказваюць лепшы прыклад таго, як кахаць адзін аднога, як клапаціцца адна пра адну, як быць разам. Таму мне здаецца, што сёння царква, якая кажа пра шлюб, вось пра гэты здаровы шлюб, пра ўзаемапавагу, пра каханне, пра любоў, пра клопат, пра адданасць, пра самаахвярнасць, у прыклад можа лепей ставіць якраз аднаполыя шлюбы. Але ж які элегантны паварот сюжэту адбыўся цягам гэтай размовы. На самой-то справе ідэальны шлюб — гэта шлюб не гетарадарматыўны, а ты, который як быццам бы ругаюць афіцыйныя прадстаўнікі інстытуцый. На гэтай пазітыўнай ноце мы можам і скончыць. Гаспадарня Наталья, можа, у вас ёсць яшчэ штосьці сказаць на заканчэнне? Я згодна з мерчам не. Што насамрэч толькі тыя людзі, які могуць сказаць не, могуць і сапраўды сказаць так. І царква павінна вучыцца у грамадства і ў людзей. І людзі таксама могуць вучыцца ў царквы, таму што ў царкве сапраўды ёсць вельмі шмат добрых рэчаў, якія дазваляюць паглядзець на з'явы свежым вокам. Таму я спадзяюся, што гэты дыялог будзе працягвацца так, што мы ўсе не ворагі адзін для аднога. Все ўсё роўна людзі арыентаваны на нешта добрае, проста тое, што мы размаўляем на розныя тэмы, гэта дапамагае нам разабрацца ў гэтых тэмах. Таму я рада, што ёсць ваш падкаст, я рада, што ён ёсць на беларускай мове. Дзякую шчыра, гаспадарня Наталья, і вам таксама поспехаў у вашых навуковых і не толькі навуковых рэчах. Дзякую шчыра, шаноўнае гаспадарства, што паслухалі гэты падкаст. Стаўце лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі, падпісвайцеся на Buy Me Coffee, каб набыць нам кавы. Гаспадарня Наталья, можа быць, на нейкія вашы рэчы трэба падпісацца, ці штосьці прачытаць, спампаваць і так далей. Можна падпісацца на тэлеграм-канал хрысціянскай візіі, калі у вас нервы дазваляюць пастаянна чытаць пра рэпрэсіі. Можна падпісацца на мой асабісты блог Наталья з 2 L у тэлеграме. Я там таксама разважаю на розныя пытанні. Можна лайкаць мои прыгожыя фотачкі ў інстаграме таксама. Усе спасылкі будуць у апісанні. Дзякую вам яшчэ раз і пачуемся.